Добрый дзень, шаноўнае спадарства, паважаныя дэлегаты і дэлегаткі каардынацыйнай рады трэцяга склікання, паважаныя гледачы. Я ўсіх шчыра вітаю на нашым агульным пасяджэнні. Прашу пацвердзіць кагосьці ў чат нашага сазвона, што ў нас пайшоў прамой эфір. Калі ласка, ці напішыце мне ў асабістыя, то ў нас уже было так некалькі разоў, што я пачынала 5 хвілін. А потым оказывалася, што ў нас няма трансляцыі. Ці ёсць трансляцыя, хто-небудзь падкажыце. Так, пішуць. Ёсць трансляцыя. Ёсць, так? Добра. Яшчэ раз усіх шчыра вітаю на нашым агульным пасяджэнні. На парадку дня ў нас сёння два важных пытанні. Гэта разгляд кандыдатаў у дэлегацыю каардынацыйнай рады ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. І тут ініцыятарам выступае Александра Мамаева як кіраўніца міжнароднай камісіі і фракцыі «Еўрапейскі выбар», а таксама абмеркаванне палажэння аб рэйтынгавым галасаванні. Тут ініцыятарам выступае фракцыя «Хопіць баяцца». І так, першае пытанне на парадку дня – гэта прэзентацыя заявак дэлегатаў у дэлегацыю ПАРЭ. Нагадаю, што 30 кастрычніка на электронны адрас спікера каардынацыйнай рады прыйшоў ліст, у якім было запрашэнне ад спадарыні генеральнага сакратара парламенцкай асамблеі з запрашэннем вылучыць кандыдатаў у дэлегацыю каардынацыйнай рады ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Я дзякую міжнароднай камісіі каардынацыйнай рады за распрацоўку палажэння аб фармаванні дэлегацыі і ўсім дэлегатам і дэлегаткам за грунтоўнае абмеркаванне, ўнясенне карэктыровак, правак і узгаднення. Таксама дзякую Маргарыце Ворыхавай, нашым партнёрам у офісе Святланы Ціханаўскай за тое, што была зроблена вялікая праца перад тым, як гэты ліст і гэтае запрашэнне было атрымана. Дзякую вялікі за такое супрацоўніцтва. І так, заяўка кандыдатаў павінна была змяшчаць наступную інфармацыю: імя і прозвішча, фракцыя, пералік камісій каардынацыйнай рады, у якіх працуе кандыдат, валоданне замежнымі мовамі, камітэты парламенцкай асамблеі Рады Еўропы і палітычныя групы, у дзейнасці якіх плануе удзельнічаць кандыдат ці кандыдатка, а таксама сфера кампетэнцыі і досвед у міжнароднай працы. Да разгляду прынятыя заяўкі на сёння ад 7 кандыдатаў, наколькі я разумею, калі больш было, бо я так ведаю, што 2 кандыдаты даслалі свае прапановы пасля вызначанага дэдлайну. Калі ёсць нейкая дадатковая інфармацыя па гэтаму, калі ласка, дапоўніце мяне. І зараз я пералічу у парадку паступлення заявак у дэлегацыю ПАРЭ. Гэта Александра Мамаева, Павел Церашкович, Маргарыта Ворыхава, Тацяна Хоміч, Павел Латушка, Анжеліка Мельнікова, я таксама з'яўляюся кандыдаткай, Валер Мацкевіч, і пасля дэдлайну даслалі таксама свае анкеты Геннадзь Манько і Алана Габрымерія. Кандыдаты былі унесены ў спіс і прадставяць сваю кандыдатуру на агульным пасяджэнні сёння, пасля чаго склад дэлегацыі вызначыцца пазней ужо рэйтынгавым галасаваннем агульнага склада каардынацыйнай рады. Як вы бачыце, мы сёння толькі будзем абмяркоўваць палажэнне аб рэйтынгавым галасаванні каардынацыйнай рады, таму рашэнне аб тым, які будзе склад дэлегацыі, будзе прынята трохі пазней, але мы сёння спяшаліся ўжо паслухаць кандыдатаў, таму што не трэба зацягваць, наперадзе будуць святы і яшчэ іншыя падзеі, таму хочацца сёння ўжо паслухаць кандыдатаў у дэлегацыю. Спасылка на палажэнне, аб якім я зараз сказала, на палажэнне аб фармаванні дэлегацыі і дадаткі да яго, у тым ліку і патрабаванні да дэлегацыі з боку ПАРЭ, яны ўсе знаходзяцца ў чаце, у канале, які даступны для ўсяго агульнага пасяджэння, для кожнага дэлегата і дэлегаткі. Калі ёсць
жаданне, калі яшчэ не азнаёміліся, прашу, калі ласка, азнаёміцца. Перад тым, як мы пачнем, як заўсёды я нагадаю, што хто хоча задаць пытанне ці даць каментар, калі ласка, націсніце на рэакцыю ў выглядзе паднятай рукі і перш чым пачаць гаварыць, прашу назваць сваё імя і фракцыю, якую вы прадстаўляеце, калі ласка. Кожнаму з кандыдатаў даецца. Давайте дадзім 2 хвіліны, таму што там не такая вялікая прэзентацыя, там не трэба даваць нейкія пашыраныя планы, але проста прадставіць сябе, свой досвед, усё як гэта было ў анкеце, можна трохі больш нешта дадаць. Таму спачатку, я думаю, мы выслухаем усіх кандыдатаў у парадку паступлення заявак, і тут бачу, мне піша Павел Павлович Латушка, што ён зараз у дарозе і папрасіў апошнім прэзентавацца. Таму будзем па парадку, і апошні прэзентуецца Павел Павлович Латушка. Таксама папрашу Стасю падказаць мне, што ў нас з галасаваннем, бо я ведаю, што на нарадзе фракцыі павінны былі вызначыцца, ці прэзентуюцца сёння тыя, хто падаў заяўкі пазней за дэдлайн, калі ласка. Рашэння яшчэ няма, і нават па тым, як ідзе галасаванне, пакуль не зразумела, які будзе вынік. Таму у нас пакуль што 3 галасы за тое, каб даць магчымасць, 1 супраць, 2 устрымаліся, але тут трэба лічыць... я не маю права голосу, то 1 устрымаўся. Яшчэ азначае гэта, што 3 спісы не прагаласавалі, трэба лічыць па колькасці людзей у спісах. Калі ласка... Па колькасці галасоў у фракцыі, правильно? Так. Калі ласка, я прасіла сакратарыят, палічыце, пакуль мы пачнем, палічыце, У нас калі яшчэ ласка, не каб мы... скончылася галасаванне. Калі ласка, тыя, хто яшчэ не прагаласаваў, зайдзіце і прагаласуйце. Так, дзякуй вялікія. Таму нагадаю яшчэ раз, па 2 хвіліны на саму прэзентацыю, не больш, і потым, калі мы выслухаем усіх кандыдатаў, можна будзе задаць пытанне альбо задаць пытанне адзін аднаму. Калі пытанняў ці пярэчанняў наконт рэгламенту няма, то адразу папярэджу, што праз некаторы час, праз 40 хвілінак дзесьці, вымушаная буду сысці з зума, і папрашу Станіславу, віцэ-спікерку, прадоўжыць агульнае пасяджэнне. Таму пакуль я тут, то пачынаем першае пытанне. Дзякуй вялікі. Пачынаем з першай кандыдатуры. І Александра Мамаева была першая, хто падаў сваю заяўку у дэлегацыю ПАРЭ. Калі ласка, Александра, 2 хвілінкі ў цябе ёсць на самапрэзентацыю. Александра, мы цябе не чуем і не бачым. Магчыма, штосьці сталася з сувяззю. Давай пакуль што да наступнай кандыдатуры. Ну, тады у нас наступны па спісе Павел Церашковіч. Ці вы ёсць зараз на агульным пасяджэнні? І Паўла няма. Ясна. Тады хто ў нас самыя дысцыплінаваныя? Калі ласка, Марго Ворыхава. Калі ласка, табе ёсць што сказаць, напэўна. Дзякуй шчыра і выбачайся за святло таксама, я зараз у гатэлі. Уважаемыя чальцы і члены Координацыйнай рады, для мяне гэта вялікі гонар, першае, быць тут і прадстаўляць сваю кандыдатуру на парламенцкую асамблею Рады Еўропы. Я маю асабіста вельмі шырокі досвед працы Рады Еўропы, не толькі ў ПАРЭ, але і пра іншыя структуры. На працягу 2 апошніх гадоў я была членам Саветам па справах моладзі ў Рады Еўропы і таксама прадстаўляла моладзь у кантактнай групе па Беларусі Рады Еўропы з самага моманту яе стварэння. І на працягу гэтых год я арганізоўвала канферэнцыю, трэнінгі, прасоўвала ідэю увядзення стажыровак для моладзі Беларусі, для беларусаў у агульным, і для таксама менавіта прасоўвала ідэю таго, каб стварыць гэту дэлегацыю для ўцягнення беларусаў і беларусак у міжнародныя працэсы ў Радзе Еўропы. Я неаднаразова выступала перад парламенцкай асамблеяй Рады Еўропы і таксама перад камітэтам міністраў, прэзентавала рэзалюцыі, якія мы распрацоўвалі разам у Радзе Еўропы з рознымі
камітэтамі і рознымі парламенцкімі групамі таксама прэзентавала таксама рэпорты па розных напрамках у Радзе Еўропы і выступала перад камітэтамі такімі як CDBio, CDIA, CDDD і таксама іншымі, прадстаўляла беларускую позву ў розных напрамках. І мае намаганні былі скіраваны на тое, каб паглыбляць і пашыраць супрацоўніцтва з Беларусю на розных узроўнях і ў розных парламенцкіх групах, розных камітэтах Рады Еўропы. Мой досвід таксама включае прадстаўленне беларуса на розных міжнародных працоўках. Я зараз прадстаўляю беларускую моладзь на дыялогі з Злучанымі Штатамі США, еўразвязам і таксама іншымі партнёрамі. І я разумею, што гэтая роля ў прадстаўніцтве Радзе Еўропы у парламенцкай асамблеі менавіта патрабуе ад кандыдатаў не толькі прадстаўніцтва сваёй аўдыторыі, як у маім выпадку гэта моладзь, але таксама і большасці беларусаў і беларусак, і разумею, што гэтая пасада будзе ўкладаць на мяне таксама прадстаўленне і розных груп грамадства, і я абяцаю, што ў пасадзе у парламенцкай асамблеі буду рада прэзентаваць усе погляды розных груп грамадства. Дзякуй шчыра і буду рада пасупрацоўнічаць разам. Дзякуй, Маргарыта. Насамрэч, табе было больш што сказаць, чым за 2 хвілінкі, таму я цябе нават і не перапыняла, бо ў цябе насамрэч вельмі вялікі досвед, нягледзячы на тое, што яшчэ не так шмат гадоў пражыла, а ўжо столькі працы зрабіла на міжнароднай арэне. Дзякуй вялікі. У нас наступная па чарзе, як падаваліся заяўкі, Тацяна Хоміч. Ці ёсць Тацяна на гэтым сезоне, калі ласка? Не бачу. Так, а ў нас зато з'явілася спадарыня Александра. Калі ласка, калі ўжо ўстойлівая сувязь, пачынай. Вітаю, спадзяюся, што устойлівая. Якраз зараз вяртаюся са Страсбурга, учора на кантактнай групе абмяркоўвалі у тым ліку пытанне фармавання дэлегацыі, і хацела падкрэсліць, што гэта дэлегацыя дэмакратычных сілаў у Радзе Еўропы, але будзе яна фармавацца з чальцоў каардынацыйнай рады, і ад нас там, канешне, чакаюць такога высокага экспертнага ўзроўня, і каб беларуская дэлегацыя магла ўносіць свой Так, я бачу, што Александра ў нас таксама завісла, на жаль. Я ведаю, што зараз стабільнае падключэнне можа быць у Валера, таму выбачай, Александра, як можа у цябе будзе трохі пазней больш стабільны інтэрнэт, тады скажаш, дапоўніш тое, што ты ўжо сказала, таму што, так, нічога не чуваць увогуле, прападаеш, выбачай, калі ласка. Валер Мацкевіч наступны у нас па спісе. Калі ласка, Валер, калі ёсць магчымасць, бачу, што ёсць, бачу цябе, калі ласка. Да, прывітанне, калегі. Дзякую усім тым, хто змог далучыцца, нягледзячы на такія выклікі сувязі да нашага паседжання. Но вітаю таксама, канешне ж, беларусаў, якія нас, я перакананы, глядзяць зараз у жывым эфіры, і тых, хто будзе глядзець наше паседжанне ў запісе. Перад тым, як сказаць колькі слоў пра сабе, в прынцыпе, гэта можна было прачытаць у той інфармацыі, якую мы падавалі, я хачу адзначыць, што тое, што парламенцкая асамблея Рады Еўропы 6 верасня прыняла адпаведнае рашэнне аб стварэнні дэлегацыі каардынацыйнай рады, насамрэч гэта вялікі здабытак, і гэта прызнанне адпаведнай вагі і статуса каардынацыйнай рады, таму што наша дэлегацыя фармуецца як дэлегацыя дэмакратычных сіл Беларусі. Хачу гэта падкрэсліць. І ў хуткім часе спікерка каардынацыйнай рады мусіць перадаць прэзідэнту асамблеі Тэадорасу Русопалусу спіс дэлегацыі дэмакратычных сіл Беларусі. Таму я захвочваю усіх чальцоў каардынацыйнай рады прыняць
удзел у галасаванні за тых з нас, за тых кандыдатаў, якім вы давяраеце, якія, на вашу думку, будуць трансляваць найбольш блізкія вам пазіцыі пры працы на палях і на паседжаннях камітэтаў, якія адбываюцца падчас пленарных сесіяў. І тут я хочу падкрэсліць, што для дэлегацыі і сябе самога як кандыдата у нашу групу я бачу некалькі такіх задачаў. Першая, безумоўна, такая агульная, гэта трымаць беларускае пытанне ў павестцы згодна з рашэннямі КР. Тут я маю на ўвазе найперш тое, што калі я як дэлегат, які мае права ўдзельнічаць у працы камітэтаў парэ, выказваюся падчас абмеркаванняў, маё меркаванне павінна быць прадказальным для Координацыйнай рады і сыходзіць з пазіцыі, якую падтрымлівае Координацыйная рада. Другую задачу, якую я перад сабой ставлю, безумоўна, гэта стымуляванне адпаведных інстытуцый еўразвязу і краін-чальцоў, у тым ліку выканаўчых структур, праз рэзалюцыі парэ, іншыя інструменты на павестку і на змест якіх мы будзем здольныя ўплываць праз пэўныя механізмы, якія яны абмежаваныя, але яны даволі ўплывовыя, яны ёсць, існуюць. Ну і трэцяе, безумоўна, гэта наша актыўнасць у персанальнай камунікацыі з чальцамі і дэлегацыямі краін, які ўваходзяць у склад парэ. Это персанальная праца, безумоўна, гэта тлумачэнне пэўных складаных сітуацыях, складаных кейсаў. Я ведаю, як гэта няпроста і наколькі сістэмна да гэтага падыходзіць неабходна, таму што чым далей краіна, нават геаграфічна ад Беларусі, тым больш індывідуальна, больш сістэмна трэба падыходзіць да таго, каб прапрацоўваць і тлумачыць прычыны тых падзеяў, якія ў нас адбываюцца, і якім чынам найбольш эфектыўна тая ці іншая краіна можа паўплываць на тую сітуацыю, якая склалася ў нашай краіне і ў нашым рэгіёне. Ну, а што да маіх здольнасцей, якасцяў і вопыту, гэта адкрытая інфармацыя. Толькі скажу, што за ўжо цяпер чвэрць стагоддзя таго, як я у гэтым годзе, гэта 25 год, з аднаго боку вялікі досвед, з другого боку зашмат для барацьбы з дыктатурай, таму не маю я яшчэ чвэрць стагоддзя, каб мы змагаліся, мусім зрабіць гэта найхутчэй, таму ад сябе зраблю ўсё магчымае, ўсё неабходнае з улікам майго вопыту для таго, каб мы з вамі у бліжэйшым часам убачылі вольную і незалежную Беларусь. Дзякуй. Дякую, Валер, за такую грунтоўную прэзентацыю менавіта мэтаў свайго ўдзелу у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, у дэлегацыі Координацыйнай рады. Насамрэч, гэта гістарычны момант, і упершыню Беларусь прадстаўлена ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, і гэта менавіта дэлегацыя Координацыйнай рады, яшчэ раз падкрэсліваю, але гэта, канешне ж, результат сумеснай працы ўсіх нашых дэмакратычных інстытуцый. Але яшчэ раз хочу падкрэсліць, што гэта вельмі падвышае ролю самой Координацыйнай рады як протапарламента, і гэта насамрэч гістарычная такая падзея. Дзякуй вялікі. Я бачу, мне падказваюць, што ў нас з'явіўся спадар Павел Церашковіч на сазвоне. Так? Так ці не, спадар Павел, адзавіцеся, калі ласка. Так, бачу, што вы падключаецеся. Вітаю, калі ласка, вам слова, прэзентуйце сябе. Адзінае, што бачыце, я тут на вуліцы, так што я відэо адключу, каб был надзейны гук. Вітаю яшчэ раз усіх, шановныя калегі, меня зовут Павел Церашкович, я старшыня камісіі па адукацыі і навуцы, ужо у другім скліканні. Маю пэўны досвед міжнароднай працы
У тым ліку у папярэднім складзе Координаційнай рады узначальваў працоўную групу па падрыхтоўцы стратэгічнага дыялога з урадам Злучаных Штатаў Амерыкі і удзельнічаў у першай сесіі гэтага дыялога у мінулым годзе у Вашынгтоне. Ну, калі я буду абраны у спіс прадстаўнікоў Координаційнай рады, то у парламенцкай ассамблеі Рады Еўропы хочу займацца тымі пытаннямі, у якіх я маю досвед. Гэта перадусім пытанне адукацыі і развіцця навуцы. А я з'яўляюся экспертам беларускага балонскага камітэта ўжо на працягу больш чым 10 гадоў, і моя такая спецыялізацыя ў ім гэта развіццё інтэрнацыяналізацыі адукацыі і развіццём акадэмічнай мабільнасці. Вольна валодаю афіцыйнай мовай парламенцкай ассамблеі ангельскай. Ну і маю досвед выкладчыка, што дазваляе мне дастаткова лёгка тлумачыць складаныя рэчы у розных аудыторыях. Дзякуй вялікі за увагу. Дзякуй вялікі, спадар Павел, але яшчэ раз папярэджу усіх, каб не ўцякалі з нашага сазвона, з агульнага пасяджэння, таму што ў нас пасля ўсіх прэзентацый будзе блок пытанняў, можа быць, да вас таксама у кагосьці будзе пытанне. Калі ласка, я бачу, што, мусіць, далучылася Таццяна Хоміч, ці не далучылася, ці мне нешта не так сказалі. Добра, можа быць, спадар Павел Латушка ўжо ёсць на сазвоне? Спадара Павла Латушкі яшчэ няма, тады я прэзентую сябе, власна. Я таксама з'яўляюся кандыдатам на той... Прабачце, просто что не поспел так, уключиться. Я у дорозе как раз... Пробачьте, Анжелика, вы давайте, не буду вас перерывать, а позднее буду готовы после вас. Добра, але Павел Павлович быў больш дысцыплінаваны за мяне і на пару хвілін раней мяне адправіў заяўку, я гэта ведаю, напэўна. Таму добра, дзякуй вялікі. Я тады скажу, што для мяне вялікі гонар, што фракцыя каманда Латушкі «Рух за свабоду» выдвинула мяне на тое, каб прэзентаваць, быць прадстаўніком Координаційнай рады у парламенцкай ассамблеі Рады Еўропы. Я разумею, што як спікерцы неабходна насамрэч удзельнічаць у працы такога ўзроўню. Гэта насамрэч праца. Я асазнаю, што гэта не проста прадстаўнічая функцыя і роля, але для мяне насамрэч будзе вялікі гонар, выклік і прафесійны рост у тым ліку я бачу для сябе, калі мне пашанціць працаваць у палітычным камітэце, камітэце па юрыдычных пытаннях, таму што вельмі шмат я працавала з юрыстамі і праваахоўнікамі апошнія 4 гады. Таксама мяне цікавіць камітэт па сацыяльных пытаннях і камітэт па міграцыі, але я буду, калі мяне абяруць у гэтую дэлегацыю, буду, канешне, старацца прымаць удзел у працы ўсіх камітэтаў, таму што такая роля спікера Координаційнай рады, каб працаваць у максімальнай колькасці камітэтаў і быць у тэме таго, што адбываецца на міжнародным узроўні, завязваць гэтыя кантакты неабходныя для далейшай працы Координаційнай рады. Канешне ж, ёсць у мяне кампетэнцыі і досвед міжнароднай працы. Я свабодна валодаю ангельскай мовай, таксама польскай мовай з замежных, так. Сфера кампетэнцыі мая гэта сувязь з грамадскасцю, міжнародныя адносіны, кіраванне праектамі у такіх сферах, як сацыяльная адказнасць, палітыка, міжнароднае права. Таксама я прымаю ўдзел у кансультатыўнай групе з Еўразвязам, з'яўляюся членам кіруючага камітэта ад Координаційнай рады ў стратэгічным дыялозе беларускіх дэмакратычных сіл
ЗША, канешне, у супрацы з АПК, з ОСЦ, з Дзярждэпам ЗША, іншымі стейкхолдерамі, член кіруючага камітэта ад каардынацыйнай рады ў працэсе ацэнкі патрэбаў беларускай грамадзянскай супольнасці, а таксама з'яўляюся непасрэдна каардынатарам палітычнай секцыі ў гэтым годзе у рамках стратэгічнага дыялога з ЗША. Ну і міжнародная міжпарламенцкая праца таксама моя зараз заключаецца ў тым, што я выпаўняю прадстаўнічую функцыю на ўзроўні спікераў, віцэ-спікераў краін-партнёраў у супрацы, канешне, з іншымі дэмакратычнымі інстытуцыямі, як аб'яднаны пераходны кабінет, офіс Святланы Ціханаўскай, і гэта в першую чаргу такія краіны, як Польшча, Літва, Германія, Украіна, і развіваецца, пашыраецца гэты спіс. Таму буду вельмі шчаслівая, што ў гэты гістарычны момант змагу працаваць у дэлегацыі каардынацыйнай рады у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Дзякуй вялікі. І наступнае слово я даю тады, калі ёсць сувязь добрая, стабільная, калі ласка, гаспадар Павел Латушка. Ці ёсць у вас зараз магчымасць? Да, добрый вечер, шановные коллеги. Прошу прабачэння за тое, што не магу включыць відэо, знаходжуся ў дарозе. Па-першае, дзякуй вялікі за магчымасць прадставіць сваю кандыдатуру ў якасці патэнцыйнага сябра дэлегацыі Каардынацыйнай рады ў парламенцкую асамблею Рады Еўропы. Галоўнымі мэтамі я бачу першае, гэта пазіцыянаванне Каардынацыйнай рады як прадстаўнічага органа беларусаў у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Інстытуцыянальнае прадстаўленне, гэта сапраўды ўпершыню. І нам вельмі важна скарыстацца з гэтай унікальнай магчымасці прадставіць прадстаўнічы, прабачце за аўталаталогію, орган беларусаў у адной з найбольш уплывовых, вядомых, важных міжпарламенцкіх міжнародных арганізацый. Другую задачу я бачу, гэта пазіцыянаванне каардынацыйнай рады сярод членаў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. У склад Рады Еўропы ўваходзіць 46 дзяржаў, таму гэта унікальная магчымасць давесці да гэтых краін, да парламентарыяў гэтых краін інфармацыю аб тым, што ёсць прадстаўнічы орган беларусаў, які абраны беларусамі, які вядзе барацьбу за дэмакратычныя праеўрапейскія змены у Беларусі. Трэцяя задача – гэта, зразумела, вырашэння тых мэтаў, дасягнення тых мэтаў, якія набліжаюць змены ў Беларусі. І гэта пытанне адказнасці рэжыму Лукашэнкі за злачынствы ваенныя і злачынствы супраць чалавечнасці ў адносінах да беларускага народа. Гэта можа рэалізоўвацца праз две формы. Гэта першае, прыняцце адпаведных рэзалюцый парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. І тут мы маем досвід, уже я асабіста маю досвід супрацоўніцтва з парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, калі прымалася у мінулым годзе адмысловая рэзалюцыя па факту незаконнага вывазу украінскіх дзяцей з часова акупаваных тэрыторый Украіны на тэрыторыю Беларусі і прапісвалася персанальная адказнасць Лукашэнкі. У адпаведнай рэзалюцыі парламенцкай асамблеі Рады Еўропы сумесна з парламентарыямі ад Украіны нам удалося гэта правесці. Таксама гэта прыняцце рэзалюцыі парламенцкай асамблеі Рады Еўропы па пытаннях легалізацыі беларускай дыаспоры, што таксама для нас з'яўляецца адным з прыярытэтаў у дзейнасці Каардынацыйнай рады. Гэта і прыняцце удзелу ў іншых дакументах, якія могуць наблізіць змены ў Беларусі. І, напрыклад, парламенцкая асамблея Рады Еўропы у мінулым годзе прыняла адмысловую рэзалюцыю аб неабходнасці стварэння трыбунала па факту агрэсіі Расіі супраць Украіны, дзе ўпісана таксама адказнасць Лукашэнкі як агрэсара, які прадставіў тэрыторыю Беларусі для здзяйснення агрэсіі, ідзе прапрацоўка ў рамках Рады Еўропы магчымасці стварэння адмысловага трыбуналу, і нам вельмі важна быць уключаны ўнутр гэтага працэса, працаваць у адпаведным камітэце юрыдычным, у палітычным камітэце, каб там прапісаць менавіта адказнасць Лукашэнкі, каб гэтая тэма не зайшла ў бок, каб калі будзе створаны такі трыбунал пад
дахам Рады Еўропы, парламенцкай асамблеі, каб там разглядалася пытанне і Лукашенко. Планую працаваць у двух камітэтах, гэта палітычны і юрыдычны. Маю досвед, зразумела, дыпламатычнай працы, ранг дыпламатычнай амбасадара. Маю, можа, адзіны з наших калег, з маіх калег, досвед працы з Саветам Еўропы, бо калі я працаваў паслом Беларусі у Францыі, я адначасова адказваў за дзейнасць місіі Беларусі пры Савеце Еўропы, курыраваў гэтую місію, штодзённая перапіска, камунікацыя з Саветам Еўропы шла праз мяне. Дарэчы, падпісываў 23 студзеня 2013 года ў штаб-кватэры ЮНЕСКО міжурадавае пагадненне з Саветам Еўропы. Гэта протакол да канвенцыі аб крымінальнай адказнасці за карупцыю і яшчэ шэраг іншых дакументаў. На жаль, пазней рэжым дэнансаваў гэтыя дакументы, але маю досвед і падпісання пагадненняў міжурадавых з Радай Еўропы. Яшчэ нават у бытнасць маладым дыпламатам аташе дагаворна-правового управлення наведваў камітэты парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, напрыклад, і па пытаннях сродкаў масавай інфармацыі, ну і гэтак далей. Так што спадзяюся, што гэты досвед мне прыдасца. Ведаю асабіста шмат паслоў, прадстаўнікоў, якія акрэдытаваны пры Савеце Еўропы, сустракаўся неаднойчы. Ну, я думаю, што вельмі важным для мяне будзе, конечно, камунікаванне з парламентарыямі розных краінаў дзеля таго, каб павестка, фокус на Беларусі быў максімальны у нашых інтарэсах. Вось, я думаю, все, што хацеў сказаць. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, Павел Павлович. Насамрэч, многа чаму ёсць павучыцца ад вас. У вас, канешне, вялікі досвед міжнароднай працы. Дзякуй вялікі за вашу прэзентацыю. Я зараз запытаюся яшчэ раз Александру Мамаеву, ці ў яе ўсё добра з інтэрнэтам. Калі не, то яна мне даслала ўсё, што хацела сказаць. Я магу проста зачытаць, каб не губляць час. Пастаў мне падабайку, калі ласка, Александра, калі я магу зачытаць тэкст, які ты мне даслала аб сваім досведзе. Видите, давайте я попробую, зараз меня добре чуваць і могу працягваць. Давайте. Окей. Дякую вялікі. Ну, выбачай, але цябе мы не чуем. Все ж таки нестабільны інтэрнэт у цябе, таму я ўсё ж таки зачытаю. Як прадстаўніца народных амбасадаў, Александра ўжо працуе з ПАРЭ, менавіта з міграцыйным камітэтам. Удзел у падрыхтоўцы рэзалюцыі па выклікам беларусаў у выгнанні, прымала ўдзел у канферэнцыі «Люксембургскія рашэнні» і прэзентацыі брашуры ў Страсбуру. Як экспертка выступала на пасяджэнні міграцыйнага камітэта ў славенскім парламенце ў кастрычніку 2024 года па тэме міграцыйных выклікаў. Таксама скончыла курс «Інтэграцыйныя працэсы ды інстытуцыі Еўрапейскага звязу» ВБУ. Прыярытэты для Александры – гэта працягваць супрацу з міграцыйным камітэтам, а таксама пашыраць дзейнасць на іншыя – палітычны, юрыдычны, сацыяльны. Важным бачыць таксама ўдзел у працы палітычных груп, перш за ўсё з Незразумела, што ты тут напісала. Добра. Я бачу вельмі важным, каб наша дэлегацыя валодала разнастайнай экспертызай, магла даваць свой унёсак у агульнаеўрапейскую аджэнду і такім чынам трымаць Беларусь высока на парадку дня. Гэта таксама магчымасць атрымаць досвед супрацы з ПАРЭ, камітэтамі і сакратарыятамі, лабіяваць інтарэсы Беларусі і беларусаў. Дзякуй вялікі. Тады я ўсё ж такі, калі ніхто не супраць, дала б магчымасць выступіць тым, хто падаваў заяўку пазней дэдлайна, гэта Геннадзь Манько і Алана Габрымерія. Яшчэ пакуль не прайшло галасаванне ў нарадзе фракцыі, мы не ведаем рэзультатаў, але адразу папярэджу, што выступіць вы можаце, але
удзел у галасаванні яшчэ невядома, ці вы зможаце ўзяць, таму што гэта яшчэ не вырашана нарадай фракцыі. Калі ласка, ці ёсць на сезоне Геннадзь Манько? Калі ласка. Хто мне можа падказаць? Хтосьці бачыць? Геннадзя? Ніхто не бачыць. Тады, можа быць, Алана? Аланы таксама няма. Ёсць? Вибачаюсь. Так, так. Так, добра, калі ласка, Алана, табе слова. Вітаю всіх, хто долучився з колег і колежанок Координаційної ради, вітаю всіх, хто слухає нас на трансляції в YouTube. Мене звуть Алана Євремар'ян, я член фракції «Молодь за наступ». Я той самий чоловік, напевно, один з яких сьогодні буде презентувати себе для удзелу делегации Координационной рады у парламентской ассамблеи Рады Европы. И, как уже говорили коллеги, коллежанки, я вельми рада, что такая магчымасць у Координационной рады як прадстаўнічага органа з'явілася. И для нас гэта вельми важно сапраўды и агулам для беларусаў, беларусак, и для нас, як для людей и для института, які спрабуе, ну, напэўна, все-таки быць протапарламентам, да, прадстаўнічым органам, мець сваё прадстаўніцтва, агучваць праблемы беларусаў, беларусак, спрабаваць показваць сітуацыю сапраўдную у Беларусі для парламентарыяў розных еўрапейскіх краін і, ну, пастаянна трымаць руку на пульсе па сутнасці. Наконт майго досведа, я досыць валодаю багатым досведам у міжнароднай адвакацыі, у галіне адвакацыі правоў моладзі, палітычных зняволеных, іх сем'яў і агулам правоў чалавека. Больш за 7 год я знаходзілася ў кіраўніцтве розных моладзевых арганізацый, і у межах гэтай арганізацыі мне прыходзілася займацца міжнароднай і нацыянальнай адвакацыяй, камунікаваць з партнёрамі, з донарамі, з амбасадарамі розных краін для пошуку вырашэння праблем моладзі ў асноўным, таму што гэта былі моладзевыя арганізацыі. Але апошні год я займаюся якраз такі праблемамі палізняволеных і іх сем'яў, і гэта асноўны прыярытэт моей працы. И для того, как наблизить вызволение политзневоленных, непосредственно необходимо проводить перемовы с краинами Европейского Союза и США. И я гэтым займаюся у тым ліку больш за год, камунікую з нашими коллегами, коллежанками з розных краін. І непасрэдна з-за гэтага, я думаю, што я маю высокія камунікатыўныя здольнасці, я падняла свае навыкі ў дыпламатычнай камунікацыі, перамоўнай камунікацыі. Таксама на пастаяннай аснове я веду у тым ліку афіцыйную перепіску з нашымі калегамі з краін Еўразвяза і США. Таксама з досведа, напэўна, і ў 2020 годзе мне прыходзілася займацца працай з міжнароднымі партнёрамі, тому што я была дарадцай Святланы Ціхановскай па справах моладзі, і мне прыходзілася камунікаваць у такой экстрэннай сітуацыі, калі пачаліся пратэсты студэнцкія з нашымі калегамі і амбасадарамі, і дыпламатамі, і палітыкамі розных краін, каб знайсці і фінансавую, юрыдычную падтрымку для студэнтаў, і рэлакацыйную падтрымку, што было самае важнае, і візавую дапамогу. Таму у такой экстрэннай сітуацыі у мяне атрымоўвалася гэта рабіць, і шмат людзей было вывезена з Беларусі, была аказана ім дапамога фінансавая, знойдзены месцы, куды схавацца, у тым ліку на тэрыторыі Беларусі, і ў якім універсітэты яны могуць перавесціся пасля адлічэння. Я думаю, што гэта была вельмі важная праца, і тады у такіх экстрэнных, на жаль, умовах, але прыйшлося шмат чаму навучыцца ў камунікацыі з нашымі міжнароднымі партнёрамі. У тым ліку, так як я рабіла шмат адвакацыйных кампаній, у тым ліку была адной з тых, хто рабіў апошнюю кампанію, звязаную з Маріяй Калеснікавай, «СОС Марія», якая па выніку, ну, у тым ліку дапамагла, так сказать, дамагчыся мэты, якую мы ставілі, гэта каб Марію паказалі і палепшылі яе ўмовы ўтрымання, перевялі ў бальніцу. Мэта была дасягнута дзякуючы нашым высілкам маіх калег, калежанак, які займаліся гэтай кампаніяй, і маім высілкам на міжнароднай арене. Я вельмі рада, што партнёры дапамаглі нам, і мы ў тым ліку смаглі эфектыўна пракамунікаваць з імі. І, конечно же, з апошніх, напэўна, што я магу падкрэсліць, гэта моя праца з США.
паездкі, камунікацыя з дзярждэпам, кангрэсам, у тым ліку камунікацыя з Кевінам Дойлем, які па выніку все-таки прыехаў у Беларусь візітам, і гэта была у тым ліку просьба нашай дэлегацыі, якая ездзіла, і камунікацыя з імі. І я спадзяюся, што і далей змагу эфектыўна камунікаваць з партнёрамі для того, каб дамагчыся адлюстравання актуальнай сітуацыі для беларусаў, беларусак і падняцця важных прававых пытанняў, парушэння правоў чалавека і самае важнае, напэўна, вызваленне палітычных зняволеных, тому што гэта з'яўляецца маім прыярытэтам. І таму, напэўна, я не хацела бы ўдзельнічаць ва ўсіх камітэтах парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, тому што я разумею, што вельмі складаная праца, якая будзе зацягваць шмат часу, і я хацела бы сканцэнтравацца больш на палітычных пытаннях і дэмакратычных. Гэта камітэт, які займаецца палітычнымі пытаннямі і суадносна прававымі пытаннямі і правамі чалавека. І калі ўсё ж таки будзе атрымоўвацца, яшчэ паспрабаваць уключыцца ў пытанні адукацыі, так як гэта таксама важная для мяне тэма, у якой я спрабую разбірацца, і з кожным годам я думаю, што атрымоўваецца лепш. І падкамітэт камітэта па культуры, навуцы, адукацыі, па моладзі і будучыні грамадства. Напэўна, гэта ўсё. Калі ёсць нейкія пытанні, гатовы адказаць. Дзякую ўсім, хто слухае і хто будзе галасаваць, таму што гэта сапраўды важна за любых кандыдатаў, якія адлюстроўваюць ваша меркаванне. Дзякую. Дзякуй вялікі, Алана. Ніхто амаль сёння ў нас не прытрымліваецца дэдлайнаў, але я нікога не астанаўліваю, таму што не спыняю, таму што ў нас я гляджу, вось проста чакаю, калі ж да нас далучыцца Тацяна Хоміч. Вельмі хацелася б яе паслухаць, бо яна адна з тых, хто ўсё ж такі упісаўся у дэдлайны і даслала сваю анкету раней за іншых. Мне б вельмі хацелася, каб яна ўсё ж такі далучылася. Калі ласка, чальцы міжнароднай камісіі, скажыце, калі ласка, спікеру, ці да Тацяны увогуле дайшло паведамленне, што сёння чакаецца ад дэлегатаў і дэлегатак, якія з'яўляюцца прэтэндэнтамі на тое, каб удзельнічаць у дэлегацыі, ці дайшла да яе інфармацыя, што сёння неабходна прэзентаваць сябе? Хто мне адкажа? Я бачу Ольгу на званку. Ольга, мабыць. Ольга, калі ласка, можа, у вас ёсць інфармацыя? Вось мне Александра Мамаева піша. Проста вельмі хацелася б усё ж такі... Яна была Усё ў ж такі, курсе. каб Тацяна удзельнічала. Валер, нешта хочаш пракаментаваць? Мы абмяркоўвалі з ёй перад паседжаннем, што зараз будзем прэзентаваць. Можліва, штосьці здарылася, ці гэта свядома. Добра, то я тады папрашу калег па фракцыі, можа быць, неяк дазваніцца да Тацяны, высветліць, што там нарабілася, можа, у яе насамрэч ёсць нейкія прычыны грунтоўныя. І тады мы можам перайсці да блоку пытанняў і адказаў, калі ў кагосьці ёсць, да тых, хто ўжо прэзентаваўся. Можа быць, яшчэ Геннадзь ўсё ж такі дабавіўся да гэтага сезону? Не, Геннадзя я не бачу. Тады, пакуль мы чакаем Тацяну Хоміч, можа быць, яна ўсё ж такі знойдзецца, вельмі хацелася б, то, калі ласка, можа быць, ёсць пытанні адзін да аднаго у кандыдатаў, альбо у агульнага пасяджэння ёсць пытанні да кандыдатаў. Калі ласка, калі ёсць альбо каментары, альбо пажаданні, так скажем, аб тым, як павінна будавацца праца Координацыйнай рады і дэлегацыі у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, альбо ёсць пытанні да камісіі міжнароднай аб тым, як працуе в прынцыпе дэлегацыя у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, што гэта значыць, то, калі ласка, можете падымаць руку, дадзім вам слова, пакуль яшчэ ёсць час. Я думаю, што мы можам хвілінак 5-7 аддаць на гэты блок. Але я гляджу, што ні ў кога пытанняў няма, усе проста вельмі радасныя за тое, што упершыню наша дэлегацыя будзе ўдзельнічаць. Увогуле Беларусь будзе прадстаўлена ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Я таксама вельмі радая.
Сябры, пакуль мы чакаем ўсё ж такі адказ ад Таццяны, можа быць, хтосьці з фракцыі з ёй звяжацца, я тады задам пытанне, хто ад фракцыі «Хопіць баяцца» сёння будзе прэзентаваць другое пытанне на парадку дня. Гэта абмеркаванне палажэння аб рэйтынгавым галасаванні. Я так разумею, што гэта мусіць быць Вольга Карпушонак, так? Так, я буду. Так, вы будете прэзентаваць. Дзякуй. Тады ў мяне ёсць разуменне, што мы робім далей. Калі зараз няма пытанняў да тых, хто прэзентаваўся дагэтуль, і я думаю, што Таццяну агульнае пасяджэнне зможа паслухаць трохі пазней, можам, у прынцыпе, разглядзець другое пытанне. І я думаю, што я нават яе зараз фізічна пабачу, калі яна яшчэ знаходзіцца там, дзе мы проста зараз на выездзе, і у нас зараз працоўная камандзіроўка, таму я вось калі зараз яе ўбачу, то проста папрашу далучыцца і папрашу ўсё ж такі прадоўжыць агульнае пасяджэнне, весці віцэ-спікерку Стасю Глінік, як я і папярэджвала на пачатку нашага агульнага пасяджэння. Калі ласка, Стася, буду вельмі ўдзячная. Дзякуй усім. Жыве Беларусь. Дзякуй вялікі, Анжэліка. Адпускаем. Заўтра вялікі дзень працоўны ва ўсіх, хто... Ну, пасля ўжо распавядзем, чым вы там займаецеся. Плённай вам заўтра працы. Усіх Дзякуй вітаю. вялікі. Мы ўсё яшчэ займаемся тэмай рэйтынгавага галасавання. У нас на мінулым паседжанні быў прадстаўлены адзін з варыянтаў магчымых для рэйтынгавага галасавання. Прадстаўляў моладзевы наступ і Яўген Караулаў. І было прапанавана, калі ёсць альтэрнатыўныя варыянты, запрапанаваць свой варыянт на агульны склад, што і зрабіла фракцыя «Хопіць баяцца». Сёння Вольга Карпушонак, дэлегатка ад фракцыі «Хопіць баяцца», прадставіць сваё бачанне таго, які менавіта метад рэйтынгавага галасавання мусіць абраць Коардынацыйная рада. Гэта пытанне вельмі пільнае, таму што мы заслухалі зараз кандыдатаў у парламенцкую асамблею Рады Еўропы, і менавіта рэйтынгавым галасаваннем, згодна са статутам Коардынацыйнай рады, будуць абірацца прадстаўнікі ў парэ. Вольга, вам слово, коли ласка, презентуйте. Добрый день, коллеги. Когда я готовила данное положение, я проанализировала все основные системы рейтингового голосования и пришла к выводу, что, по моему мнению, нам больше всего подходит система борда. Почему? Исходя из прошлого опыта нашего рейтингового голосования, я могу сказать, что нам нужна, во-первых, прозрачная система, чтобы каждый кандидат, чтобы каждый делегат понимал, как происходит голосование, и чтобы каждый делегат мог проверить эти результаты. Простая система, понятная каждому, и справедливая, которая обеспечивает интересы всех фракций и позволяет находить компромиссные решения и меньше подвержена манипуляциям. Почему я выбрала именно систему борда? Она очень простая. Избиратели, в данном случае это делегаты Координационной рады, ранжируют всех кандидатов в порядке предпочтения и проставляют им баллы. Например, если у нас 4 кандидата, то самому предпочтительному выставляется 3 балла, второму кандидату по предпочтению 2 балла и так далее. Потом все эти баллы складываются вместе, и тот, кто набрал больше всего, объявляется победителем. Чем хороша эта система? То, что по данной системе можно выбрать любое количество кандидатов, как одного, так и нескольких. И даже вот для наших предстоящих выборов, когда нужно выбрать 6 человек, эта система тоже очень хорошо подходит. Чем еще она хороша? Она меньше подвержена различным манипуляциям, потому что в других системах, например, в той, по которой у нас проходило голосование раньше, есть несколько раундов, в которых кандидаты исключаются и голоса перераспределяются. Здесь же такого нет. Каждый кандидат получает определенное количество баллов, при этом учитываются все предпочтения всех избирателей, и тот, кто набрал больше всего, тот и побеждает. В принципе, все. Если есть вопросы, готова ответить. Дзякуй вялікі, Ольга. А вот чым розніца паміж той сістэмай, якую на мінулым тыдні прэзентавалі? Мне здаецца, там яшчэ нейкая тэхнічная была праблема так у рэалізацыі метадаў галасавання. Ну, моя система проще с технической точки зрения,
Разница в том, что здесь каждому кандидату выставляется предпочтение, и они суммируются. А в системе, которая предлагает молодевый наступ, там происходит несколько раундов. В первом раунде исключается кандидат, который набрал наименьшее количество первых предпочтений, и его голоса перераспределяются по вторым предпочтениям. Я не знаю, ли я понятно объясняю, но как объяснить это проще, я не знаю. Она очень сложная. Дзякуй вялікі, Ольга. Мабыць, хтосьці ад моладзевага наступа хоча пракаментаваць, абараніць сваю сістэму. Альбо проста ў кагосьці з прысутных ёсць пытанні. У меня есть питание, Евген Караулов. Я хочу запитать, ну, по вашей системе, яку вы пропонували, где будет технично отбываться голосование? Я этот вопрос задавала Ивану Кравцову. Он прислал ссылку на платформу, на которой могут происходить различные виды голосования, в том числе и голосование борда. Ну, по такой сістэме, дзе балы расстаўляюцца, гэта нават у Google формах можна рабіць. Да, кстати, я хотела сказать, что если вдруг у нас, например, не будет денег, чтобы оплатить эту платформу, мы просто можем в Google формах проставлять эти баллы, и каждый делегат может это проверить. А другие системы рейтингового голосования очень сложны для того, чтобы проверить их правильность подсчета голосов. Дзякуй вялікі, Ольга. Я не бачу пытанняў, але чую чысці включены мікрафон. Евген, калі ласка. Да, хочу, подождите, а в Google форме можно так зробіць, каб не атрымалася, што типа, там, напрыклад, делегаты некалькім людзям там паддавалі максімальную колькасць балаў? Можна ж такое? Там можна зрабіць. Супер, все. Я могу уточнить, у меня предусмотрено в положении, что если баллы отданы не в соответствии с положением, то есть, например, ну, в общем, если ранжированы кандидаты не от наибольшего количества баллов до меньшего, то такой голос вообще не засчитывается. То есть все должны проставить баллы так, как нужно, либо голос не засчитать. Дзякуй вялікі. Адчуваю, што не будзе у нас гарячай дыскусіі на тэмат сістэм галасаванняў, таму проста раскажу, што будзе далей. Вось, калі тут нехта з сакратарыяту ёсць, калі ласка, пачуйце мяне. Давайце ўжо сёння пачнем галасаванне. У нас ёсць два праекты. Нам трэба як мага хутчэй прыняць рашэнне, па якой сістэме мы галасуем, каб пачаць галасаванне па дэлегацыю ПАРЭ. Вялікая просьба ўжо сёння паставіць абодва дакументы на галасаванне. За першы варыянт, за другі устрымліваўся, ну, як заўсёды. І усіх дэлегатаў заклікаю актыўна прымаць удзел у галасаванні, абіраць тую сістэму, якая, на ваш погляд, здаецца самай справядлівай. Дякую. Кстати, я хочу зрабіць, не веду, анонс, я прапанову вынесці. Проблема в том, что у нас просто уже была такая ситуация, когда мы голосовали за статут, когда выносилось несколько пропановаў, и, ну, по зменах статут, нагадаю, было пропанова про то, как на сайте КР были дадзены делегаты. Там был типа вариант один, где прозвище, фотка и почта, а іншым фотки не было. Там за одну проголосовало, умовно, 25%, за другую, и третий там устрымалась, выніку ничего не приняли. Хотя в сумме, как бы, было бы, что хотя бы некую деанонімізацыю мы бы падтрымалі. Адпаведна, з улікам гэтага досведу я бы хотел прапанаваць тут, я уже писал на разе фракцыі, ёсць як бы две прапановы. Альбо зрабіць просто мультивыбор, каб делегаты могли голосовать там за две системы, да, потому что, например, кому-то важно просто, как бы, вот рейтинговое голосование, агулам там все одно по какой системе будет. Альбо, ну, зрабіць спачатку пытанне,
да, яким делегатам якая сістэма больш падабаецца, потом уже правесці галасаванне. Но это будзе дольш. Адпаведна, прапановую мульцівыбар просто зрабіць і ўсё. Ці гэта адпавядае нашаму статуту? Ну, это не супярэчыць. Там напісана, што трэба, каб за 50% набірала. Там, умоўна, напрыклад, я там Што вы пагляджу... робіць, калі абодва варыянты набяруць па 50%? Нет, такого не можа быць. Калі мультывыбар, гэта магчыма. Добра, калі там будзе роўна, абяцаю, я здыму свой голас там за нашу і заставлю за Ольгу публікаваць. Пагляджу за 10 Цікавае хвілін. пытанне, якое мы акурат сёння абмяркоўвалі са спадаром Юрыем Хубарэвічым на тэму таго, што ты дакладна прыводзіш той прыклад, які зараз адбываецца ў нарадзе фракцыі. У нас зараз у нарадзе фракцыі на галасаванні 24 за, 28 супраць і 21 устрымаўшыся па галасах. Не хапае яшчэ галасоў двух спісаў, якія вырашаць, але нават калі там так яны могуць прагаласаваць, што рашэння няма. І спадар Хубарэвіч кажа, што ў парламенцкай практыкі ёсць такая гісторыя, калі ў такіх выпадках устрымаўшыхся далічаюць да тых, хто галасуюць там супраць за, гледзячы на тое, як гэта прапісана ў дакументах. І мы акурат сёння абмяркоўвалі, што нам трэба ўлічыць нешта такое ў нашых працэдурах па галасаванні, каб на такія выпадкі мець рашэнні. Просто, наколькі ведаю, у парламентах звычайна выносяцца, калі гэта не выбар, то просто за, супраць, устрымацца. Там ніколі не выносяцца два варыянта супраць і устрымацца. Адпаведна, трэба аптымальней зрабіць просто мульцівыбар. Можна пайсці, конечно, і изощренным способам. Я не прапаную гэты раз так рабіць. Я прапаную пра гэта падумаць на будучыню, таму што мы бачым, што гэта сітуацыя у нас паўтараецца і ўжо ў розных выпадках. Але тут я не маю нічога супраць мультывыбараў. Артём, калі ласка. Я не до конца разумею, зачем в этой ситуации мультивыбор. Честно говоря, есть вариант выбрать одно или второе, либо воздержаться. И тогда мы не получим этой ситуации, поскольку 80 человек, мне кажется, невозможно поделить на 3. Теоретически от количества проголосовавших, конечно, такая ситуация может сложиться. Но, в принципе, рассматривается вариант, что когда мы как раз в статуте это и прописывали, насколько я помню, обсуждали, мы исходили из того, что у нас 80 человек. Окей. Спадар Губарэвіч, калі ласка. Таксама існуе практыка, калі прапановы выносяцца на галасаванне асобна, але па меры паступлення. І в сітуацыі, калі прапанова, якая паступіла першай, набірае кваліфікаваную большасць, там 50% галасоў, яна лічыцца прынятай, наступныя прапановы не выносяцца. То есть мы можем так падысці да гэтага пытання. І закранул бы таксама то, што у нас узнікла з галасаваннем на нарадзе фракцыі, но все ж таки давайте да практыкі, якая існуе ў каардынацыйнай рады, звяртацца, бо калі мы галасуем за нейкае пытанне, яно лічыцца прынятым, калі колькасць галасоў за больш за 50% ад колькасці прыняўшых удзел у галасаванні. Ёсць сітуацыі, калі хтосьці устрымліваецца шляхам неўдзелу, то гэтыя галасы не залічваюцца. Калі ўсё ж такі пазіцыя была устрымацца праз удзел у галасаванні, значыць, гэта ёсць пазіцыя, і гэтыя галасы таксама павінны ў агульнай колькасці ўлічвацца. І рашэнне, адпаведна, прынятае, калі за выказалась 50% плюс. Можа быць, это патрабуе дадатковых рэгламентных запісаў, у тым ліку ўнутры палажэння аб нарадзе фракцыі, но трэба нейкае рашэнне тут прымаць, каб пасля казусы не ўзнікалі ў нашай працы. Дзякую вялікі. Яўген, ці ты настойваеш на прапанове мультывыбару, ці мы можам усё ж таки просто выставіць варыянт 1, варыянт 2, устрымліваемся? Да, і калі мы іх абое прымем. Мне здаецца, просто мультивыбор это наиболее оптимально, особенно с учетом того, что нам треба оперативно принять решение.
Вось, калі б у нас быў час больш, то можна там і ў камісіі па статуту абмеркаваць і так далее, але ну, мульцівыбар, ён же ўсё адно не супярэчыць духу галасавання. Коллеги, Перамагае маю той, хто- прапанову не змяняць зараз спосабаў галасавання, а паставіць так, як мы звычайна ставім, просто варыянты 1, 2 і ўстрымацца, і калі мы зразумеем, што гэта не прайшло, тады прымаць нейкія нестандартныя рашэнні, добра? Дзякуй. Дзякуй усім. Тады сёння папрашу сакратарыят паставіць на галасаванне варыянт 1, варыянт 2 і ўстрымацца з адным выбарам. Дзякуй усім вялікі, хто сёння прысутны. І дзякуй усім, хто, нягледзячы на занятасць на вельмі важным міжнародным івэнце з дэмакратычнымі сіламі Беларусі, усё роўна далучыўся і прэзентаваўся таксама. Мая вам павага за працаздольнасць. І усіх чакаю пабачыць на галасаванні і да сустрэчы за тыдзень. Я перапрошваю, не ведаю, як руку падняць. Можна запытацца? Калі ласачка. Это Сергей Пятрухин, фракція «Воля». Сябры, меня цікавіць наступнае пытанне. Яно больш ідзе от, не ведаю, як назваць, выбаршчыкаў, гледачоў, наконт Машэнскага. То бок ставіцца такое пытанне, як Координаційная рада ставіцца да таго, што спадар Машэнскі жыве ў Варшаве, тое, што ён з'яўляецца гаманцом Лукашенка, і чаму Координаційная рада, офіс на это не рэагуе, а рэагуе польскі журналіст Міттель. Вось, ну, насамрэч, мне гэтае пытанне таксама вельмі цікавае, таму што гэта палітычны момант. Мы вось зараз разбіраем такія моманты, яны такія як бы невідзімыя, так, для нашых выбаршчыкаў. А момант з гэтым, з Машэнскім, ён вельмі такі красамоўны, і у людзей ёсць пытанне, як так можа быць, што чалавек, які, на грошы якога, магчыма, робяцца атакі мігрантаў на польскую мяжу, жыве ў Варшаве і спакойна ужываецца з намі, дэмсіламі. Я цудоўна разумею, што у нас як бы ёсць свой там мяжа магчымасцей. Вось, то, што мы не можам там, значыць, зрабіць так, каб ён папаў пад санкцыі, але мы можам, ну я так разумею, прынамсі я магу выразіць сваю пазіцыю да гэтага факта і апублічыць яе, таму што людзям не зразумела. Вось, скажыце, калі ласка, што для гэтага трэба... Дзякуй вялікі. Я нагадваю вам, што калі вы звяртаеце да нас як да Координацыйнай рады, вы таксама звяртаецеся да самога сябе, так як вы з'яўляецеся дэлегатам Координацыйнай рады. Так. І пытанні ў павестку у нас падаюцца загадзя. Я ўсё роўна пракаментую то, што вы сказалі, але я проста хочу нагадаць сістэму, па якой мы з'яўляем пытанні на паседжанні. Так? Ёсць адмысловая табліца, гэта пытанне у вас не рэзка ўзнікла, вы пісалі пра яго ў чаце. Так. Я просто, што мне рабіць? То бок атрымоўваецца, хвілінку, атрымоўваецца, што я яго падняў, і гэта пытанне цікавіць КР толькі мяне, так? Я просто не ведаю, што мне далей рабіць. Сергей, так? Давайте не маніпуляваць. Гэтым пытаннем займаліся шмат групаў, актывістаў, палітычных групаў, дэмакратычных групаў яшчэ ў 21 годзе. Спадара Машэнскага спрабавалі ўключыць у санкцыйныя спісы. Гэта я ведаю. Но зараз 24 год, і я ў 21 годзе сядзеў у турме. А прайшло 4 гады, і как бы, вось гэта, меня цікавіць менавіта гэты склад Координацыйнай рады. То, што было, то было, это зразумела, там включалі, не ўключалі. Мы можам выказваць сваю пазіцыю наконт чаго заўгодна. Галоўнае, каб гэта мела нейкі практычны сэнс.
У сітуацыі спадара Машэнскага ёсць адмысловае адрозненне ад тых, чаму яго прадпрыемствы не трапілі пад санкцыі у параўнанні да іншых прадпрыемстваў, якія трапілі. Хвіліночку, я про гэта не пытаюся. Я пытаюся про стаўленне нашай коордынацыйнай рады трэцяга Вам склікання да дастаткова будзе, гэтага што я факту. гэтым незадаволена фактам. Вам гэта трэба пачуць. Ці мы хочам абмеркаваць тое, што можна зрабіць у такой сітуацыі? Ці вы Я хочаце хочу проста на словах? сказаць, што, на мой погляд, трэба людзям данесці пазіцыю коордынацыйнай рады трэцяга склікання да гэтага факта. Нам Мы, может, нічога не не можем... падабаецца гэты факт. А? Нам не падабаецца гэты факт. Мне не Вам это падабаецца кому? гэты факт. Вам это кому? Мне, Стасі Гліннік, не падабаецца гэты факт. Окей, а тады, можа, а вось камусьці Але вы, як падабаецца, дэлегат, напрыклад. не прапанавалі праекты рашэння Коордынацыйнай рады, не прапанавалі галасаванне, не прэзентавалі сваё бачанне, парушылі ўсе магчымыя правілы перад гэтым выступам. Мои правила гэта выбаршчыкі, хто ў меня пытаецца. Вось якія правила, Мы разумееце? працуем так. Вы хочаце Коордынацыйнай Я рады. хочу, так, скажите мне, што мне зрабіць, казали, каб гэта вам- стала цікава і гэта вынесці вось на такое вось паседжанне, як зараз. Што мне трэба зрабіць? Прэзентуйце сваё бачанне, прэзентуйце праект рашэння і пастаўце яго на галасаванне, калі будзе альбо ад фракцыі, альбо 6 чалавек яшчэ падтрымаюць вашу прапанову. Окей, дзякуй. Калі ласка. І калі ласка, калі хаціце ўзяць слова на агульным паседжанні, трэба загадзя проста пра гэта паведамляць. Ага, напісаць заяўленне трэба, можа, Не, не? трэба, у нас ёсць Дзякуй, я зразумеў, табліца для ўсіх дэлегатаў, дзе мы ўносім пытанні ў павестку. Окей. Яна публікуецца загадзя. Я думаю, што калі б вы загадзя напісалі, што мы такую вострую тэму хацім падняць, па-першае, больш бы тых вашых выбаршчыкаў, пра якіх вы кажаце, зацікавіліся бы сённяшнім паседжаннем. Людзі б прыйшлі падрыхтаваныя да тэмы, мелі дакументы, што вам адказаць. Я все падрыхтую. Дзякуй, вялікі спадарыня Калі Ліза, ласка. дзякуй. Дзякуй, жыве Беларусь. Жыве. Добра. То вяртаюся, у нас больш тэму не засталося. Сітуацыя са спадаром Машэнскім мы будзем абмяркоўваць тады, калі спадар Сергей вырашыць падаць на агульнае паседжанне тэму на абмеркаванне. Думаю, што наступным разам гэта цалкам магчыма. Я думаю, што такія кейсы сапраўды трэба публічна абмяркоўваць і разглядаць з усіх бакоў, таму што тут ёсць свае юрыдычныя аспекты, ёсць публічныя аспекты. Выказаць сваё меркаванне мы таксама можам. Дзякуй вялікі, што такое прапануеце. Вось, усім плённай працы. Пабачымся за тыдзень. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй, жыве вечна.